трэба разумець, што беларусы ўжо з 1991 году 35 ці ўжо 36, заўсёды для мяне гэта складана, больш за 35 гадоў ужо жывуць у сваёй незалежнай краіне, нацыянальнай краіне, якая называецца Беларусі, якая кажа, што вось яна нацыянальны дом для беларусаў. У гэтай краіне 35 год ёсць асобная ад Расіі адукацыя, ёсць асобны ад Расіі гістарычны наратыў, які змяняецца, апошнія гады змяняецца, можа, не ў той бок, які падабаецца вось людзям з нацыянальным, з людзям, якім падабаецца нацыянальна-рамантычны праект, і ўвогуле такі больш схіляецца да таго, каб сказаць, што беларусы заўсёды там былі прарасійскія, разам з расіянамі, браты, ўсё такое, але нават у такім фармаце беларусы гэта асобная нацыя. Культуру, гісторыю пра ВКЛ ніхто з падручнікаў, я так разумею, не выкрасліў. 30 год людзі адукаваліся, 30 год людзі сталелі, нараджаліся ў незалежнай краіне. І так працуюць проста нацыянальныя дзяржавы, што яны фармуюць свядомасць людзей, якія ў іх нарадзіліся, якія ў іх адукаваліся, якія ў іх жывуць, што вось яны усведамляюць сабе як грамадзян менавіта вось сваёй краіны, ад розных ад расіян. Мне вельмі падабаецца назіраць, як беларусы з розных нацыянальных праектаў, канструктаў, і беларускамоўныя, і расейскамоўныя, усялякія, дружна насыпаюць расейцам у сацыяльных сетках за Беларусію. І ўсе як адзін кажуць «Беларусь, а не Беларусі». Ці можам мы вось з гэтага назірання зрабіць выснову, што ж нас усіх беларусаў, гэткіх розных абсалютна, задзіночвае? З гэтага назірання хіба не можам, таму што Расія гэта самы палярызуючы, адзін з найбольш палярызуючых фактараў у беларускай сацыяльнай рэальнасці, вось таму што людзі з поглядамі больш бел-чырвона-белымі ставяцца да Расіі рэзка адмоўна. Людзі з поглядамі больш, менш бел-чырвона-белымі, давайте так скажем ужо, каб не казаць там больш чырвона-зялёнымі, ставяцца да Расіі больш, больш прыязна. І таму я б тут казаў про нешта, што беларусаў аб'ядноўвае, я б хутчэй казаў пра нейкія сапраўды агульныя для Беларусі рэчы. Напрыклад, незалежнасць Беларусі. Вось усе разумеюць, што Беларусь гэта незалежная краіна. Усе разумеюць, што ніхто не хоча, каб гэтая краіна знікла, каб яна стала часткай Расіі, напрыклад. Пра беларускую мову таксама можна сказаць, таму што, нягледзячы на тое, што для беларуска-савецкага кластера, які мы вылучаем, беларуская мова не з'яўляецца такім супер, настолькі ж істотным слупом беларускай ідэнтычнасці, як для вось свядомага сегмента, так гэта ўсё адно каштоўнасць. І вы даволі трапна казалі, я думаю, пра Савецкі Саюз і пра беларускую мову ў ім, таму што там беларуска-савецкі нацыянальны наратыў, ён не супраць беларускай мовы, напрыклад. Гэтым людзям беларуская мова даволі падабаецца, яна для іх даволі каштоўная рэч. Гэта не прадмет менавіта даследавання менавіта гэтага году, але вось у папярэднія гады мы вывучалі, мы ставілі перад сабой задачу вывучыць стаўленне да беларускай мовы і яе ролі ў беларускай нацыянальнай ідэнтычнасці. Беларуская мова з'яўляецца каштоўнасцю такой безумоўнай для значнай большасці беларусаў. Нават нягледзячы на тое, што яна ў жыцці амаль не ўжываецца большасцю. Але беларусы будуць дужа расчараваныя, і для іх дужа важна беларускую мову не страціць, таму што беларуская мова, яны усе, нават тых, хто і не карыстуюцца, яны усведамляюць, што гэта тое, што адрознівае Беларусь ад іншых, у тым ліку ад расейцаў, напрыклад. Вось, стаўленне да рускіх такое, пра якое вы кажаце, і пра расіян, гэта даволі цікавая сітуацыя, таму што яно даволі такое шматслойнае. Вось, беларусы бачаць расейцаў як адзін з найбліжэйшых да сабе народаў. Вось мы разам з украінцамі і беларусы і рускія, вось беларусы памяшчаюць сябе, украінцаў і рускіх, у адзін такі
кластер найбольш блізкіх да сабе адзін да аднаго народу, вось тое, што мы называем усходнеславянскія народы, і падкрэсліваюць гэтую блізасць ўсё адно. І у розных даследаваннях, і ў нашым, і ў іншых, напрыклад, беларускі трекер перамен, дзе замяраецца сацыяльная дыстанцыя да розных сацыяльных груп і народаў, дыстанцыя паміж беларусамі і расіянамі, яна даволі нізкая. І ёсць яшчэ одно даследаванне, выкананае для бюро, дзе вывучалася стаўленне да працоўных мігрантаў, напрыклад, і вось працоўныя мігранты з Расіі — гэта найбольш пажаданыя працоўныя мігранты з усіх, якія мы там прапанавалі. Але ёсць пэўная напружанасць, якая ўзмацняецца па меры таго, як усё больш і больш расіянаў трапляе ў беларускую паўсядзённасць. І гэтая напружанасць, яна даволі відавочная, яе можна назіраць у сацыяльных сетках, яе і ў нас у даследаванні мы таксама назіралі, таму што калі мы размаўлялі з беларусамі пра расіян, не падабаецца беларусам, што расіяне з пагардай ставяцца да беларусаў. Вось з высокай нейкай пазіцыі, вось такой вось, можна, я думаю, што можна гэта казаць пра гэта, как самі нашыя удзельнікі даследаванняў пра гэта так не кажуць, але гэта такі імперскі погляд са старэйшага брата на малодшага брата. Вось гэта не падабаецца. І пэўныя рысы, якія прыпісваюць расіянам беларусы, гэта такая пагардлівасць, некая злосць. Я думаю, што гэта такая спроба беларусаў сабе ўсё ж неяк адакрэміць, абасобіць ад расіян нават у такім полі, нават у сімвалічным. Ну што ж, можна толькі канстатаваць, што эпоха старэйшага брата незваротна мінула, і таму дзякую вам і за сённяшнюю размову, а таксама за гэткае пазітыўнае даследаванне. Ну а мы, спадарства, нагадаем, Філіп Біканаў, сацыёлаг, быў з намі на відэасувязі.